Кім ты хочаш стаць, калі вырасцеш? Спыталі у маленькага Толі. А я ніколі не вырасту. У нас за нізкія столі. Як вам беларускі гумар? Адразу бабах дубінай па галаве. Вельмі смешна, вельмі горка, вельмі мудра. І разумееш, што такая традыцыя мусіла паўставаць стагоддзямі і расце з не самага вясёлага жыцця. Замежнікі, асабліва інтэлектуалы, прыязджаючы ў Беларусь, прыязджаўшы, калі гэта было бяспечна, заўважалі, беларусы вельмі самаіранічныя. А як інакш, калі не жартуеш, асабліва не жартуеш над сабою, выжыць. Бо гумар, з аднаго боку, гэта тэрапія, якая дапамагае выжыць, калі вельмі непроста, а з іншага боку, гэта амаль недаступная да ўсякіх акупантаў і каланізатараў тэрыторыя свабоды, часам тэрыторыя апошняй свабоды. Памятаеце горка-сумны анекдот пра павешанага беларуса, які насуперак усім тэорыям Ньютона выжыў, бо спачатку муляла, а потым неяк прыцярпеўся. Прывітанне, сябры, з вами Андрэй Хаданович. Як вы зразумелі, мы сёння гаворым пра беларускі гумар, пра гумар у беларускай літаратуры, такі, як у нас ёсць, у такой літаратуры, якая у нас ёсць. Шчыра віншую вас з першым красавіка, з днём смеха, у дадзенай рэальнасці з днём смеху скрозь зубы. Пагаворым пра тое, як жартуюць літаратары, як жыццё, абставіны, калегі па літаратуры жартуюць з беларускіх пісьменнікаў і пісьменніц. Аб тым, што дапамагае нам выжыць і заставацца сабою. Я пачаў з іранічнага чатырохрадкоўя Веры Бурлак, альбо, як выразіўся пра наш адвечны лёс народны паэт Рыгор Барадулін. Мы у смак наеліся эрзацу і наслужыліся панам на мове роднай агрызацца усё, што засталося нам. Чым і зоймемся з вами проста зараз, проста у гэтым відэо. Чакаю на ваши лайки, на ваши беларускія сумныя смайлікі з прысмакам цынізму. Расшарвайце гэтае відэо і памятайма, што ніхто нас не забяспечыць беларускай культурай, радзімай, домам, калі мы самі штодзённа не будзем дбаць пра гэтае. Паехалі! Іронія і самаіронія, вострая сатыра, гратэск і нават літаратурная містыфікацыя суправаджаюць наша пісьменства нашых пісьменнікаў уже як мінімум з 17-го стагоддзя, калі на землях Вялікага княства расквітнела барокка і літаратары таксама пачалі пісаць у стылістыцы барокка, прычым гэта было нізавое, дэмакратычнае, весёлае, а часам злое для аб'ектаў крытыкі барокка. У першай палове 17-го стагоддзя з'явілася некалькі востра-сатырычных твораў, адзін з якіх быў яшчэ містыфікацыяй. Прамова Мялешкі, літаратурны твор, напісаны ад імя смаленскага кашталяна Івана Мялешкі, рэальнай асобы, якая ні сном, ні духам. Мялешка гэтага твору не пісаў, але ягоны аўтар яскрава уявіў гэты выступ і перадаў, увасобіў для нас лепшы, чым у арыгінале. Смех адразу выяўляецца, я б сказаў, двусечным, абаюдавострым. З аднаго боку Мялешка, які крытыкуе час, норавы свайго часу, тэндэнцыі, занепаданне дзяржавы, за якую яму баліць, аслабленне Вялікага княства, прыхільнасць перадусім замежным, часам празмерная непатрэбная мода. Усё гэта ён робіць шчыра, але так перабольшана, што выглядае больш смешным, чым тыя, каго ён
высмеивая. Таму часам выглядае ксенофобам, празмерным архаістам, кансерватарам, ды і проста дурням, але сімпатычным, з якога мы пасмейваемся і сёння, асабліва калі старабеларускі тэкст таленавіта ўзнавіць па-сучаснаму. Скажам, так як гэта зрабіла літаратарка Анка Упала, пераклаўшы прамову Мялешкі для інтэрнэт-часопіса «Прыйдзе свет» не проста на сучасную беларускую мову, але на сучасную беларускую трасянку. По-мойму, супадзенне арыгіналу і перастварэнне атрымалася поўнае. Вось яна, беларуска, літоўская, рэчпаспалітаўская геапалітыка. Як жа па-сённяшняму актуальна гучыць? Честно говоря, не так виноваты король, як тыя правительственные баламуты, что прыём сядзяць и крутять. Много тут таких есть, что хоть наша кость, но собачьим мясом обросла и воняе. Тыя члены правительства, что дзяруць нас и губяць. А з тых іх козняў наш чалавек прападае. Рэч паспалітую губяць, Валынь з Падляшшам для нас пацераны. Знаю, прыжала нас так, што ходзім як падвараныя, бо баімся іх. Праўда, не гаварым, ды яшчэ і паддакваем ім языкамі падхлебнымі. А когда б такога беса кулаком у морду, быстро разбучыўся б ваду муціць. Но вспомним яшчэ і пра другія нашы недасмотры. Немалая расточительность на конюшне коней дрыгантаў держать. Давай же им и летом, и зимой овес, и сено подстилай же им на ночь. Держи для их слугу поляка, конюха и машталера. А с их пользы никакой. А если к тому же поляк, як жарабец, рже каля девок, як дрыгант каля кобыл, прыстаў же к яму 2 літвіноў для контролю, бо и сам чорт за ім не прысмотрыць. А то яшчэ на свете дурасць, часы. Случилось мне купить их на барахолке у Киеве. Отдали за их 3 копы грошей, а когда у Вильню отправили, каб их настроить, чуть не до 5-й копы злодей заморский цену задирая. Наш пятух, які точно у полночь прокукарекая, водя часы хорошие. Наступная старонка беларускага смеху не такога непаважнага, як можа падасца на першы погляд. Гэта хрэстаматыйныя літаратурныя творы. Так мы чыталі, вывучалі іх у школе. У мае часы іх праз недахоп філалагічных ведаў называлі ананімнымі паэмамі. Сёння, дзякуючы Геннадзю Кісялёву, аўтару манаграфіі «Жылі-былі класікі», ды іншым літаратуразнаўцам мы ведаем аўтарства гэтых травестыйных, бурлескавых паэмаў. Энеіда на выварат, напісаная Викентіем Равінскім, Тарас на Парнасе, створаны Канстанцінам Вераніцыным. Прыклад таго, што гумар можа быць не толькі эстэтычнай, але і палітычнай зброі, відаць па пераніцаванай Энеідзе. Яшчэ ў 17 стагоддзі Поль Скарон запусціў гэты тренд перапісвання сур'ёзнай літаратуры на гумарыстычны лад з свядомымі анахранізмамі, паказваючы старажытных антычных багоў і герояў як тагачасных дваранаў, тагачасных мяшчанаў, тагачасных гараджанаў з усімі іхнымі недахопамі. Прычым насмешка з самога сюжэта і з самой класіцыстычнай манеры як бы пралівае іранічнае святло на ідэалогію. Карон высмеяў не толькі класіцызм, але і французскую абсалютную уладу ў часы паўстання супраць яе, у часы так званай фронды. Пераніцаваныя на травестыйны лад Энеіды захапілі шмат еўрапейскіх літаратур, пачынаюць расці як грыбы пасля дажджу, з'яўляюцца ў славянскіх літаратурах. Неабыякі рускі літаратар Восіпаў, геніальны украінскі паэт Іван Катлярэўскі стварае сваю Энеіду. На узор Катлярэўскага свой зубасты
весёлы твор, які застаўся нескончаным або дайшоў да нас у фрагменце, стварае Вікенці Равінскі. Стварае паміж 1812 і 37 годам, бо некаторыя дэталі гавораць пра паслянапалеонаўскую эпоху. Глядзіце, якія чалавечыя якасці надаюцца багам, багіням, якая ўрэдная баба з гэтай юпітаравай жонкі Юноны, яна ж Гера, гаспадыня на Алімпе. Глядзіце на гэтых паўбагоў вятроў, надзеленых чалавечымі якасцямі, чалавечымі заганамі. Глядзіце, як не лезе аўтар у кішэню па словы, калі характарызуецца сам галоўны герой. Які ён далёкі ад велічнага апявальніка будучай рымскай імперыі Энея. Вось як бог вятроў Эол адказвае Юноне на прапанову знішчыць Энея сваёй паветранай стыхіяй. А вохце мне, моя Юнона, ніводнага ж нет ветру дома. Што буду робіць я цяпер? Барэй з пахмелля, як вапер, ляжыць у святліцы на казёнцы, Анот учора з'ехаў к жонцы, Зефір з дзявухнамі зайграўся, а Эўр у батракі наняўся. Як хочаш ты сабе смякай, ды мне дзявухну даставай. А я ўсё зроблю, грамадзею, са ўсіх глуздоў іх сцебану, з траянцаў выдаўлю алею, на дно у мора заганю, твайго ж найбольша ліхадзея. Не крута, выблядка Энея, от так папру я з дзецюкамі, аж булькаць будзе пузырамі. Як вам выблядак Эней, азначэнне якое доўгі час не трапляла з цэнзурных прычынаў у акадэмічнае выданне Энеіды на выварат. Гэта вам не афіцыйна дазволены сатырычна-гумарыстычны часопіс «Вошак». У пэўным сэнсе спадкаемцам Энеіды на выварат і Тараса на Парнасе лічыцца паэма «Сказ пра лысую гару», падпісаная іменем Францішак Ведзьмак Лысагорскі. Паэма з'яўляецца ананімна і ў сам выдатаўскім рэжыме ў 75-м годзе, потым будзе версія 80-го года. Спачатку будзе распаўсюджвацца амаль падпольна ці паўпадпольна, потым цалкам неблагімі накладамі з поспехам пойдзе пад прыдуманым літаратурным іменем, а потым імя як знакаміты брэнд будуць нават дзеліць і спрачацца паміж сабою. Так з'явіцца версія аўтарства народнага паэта Ніла Сымонавіча Гілевіча, як з'явіцца версія суаўтарства Гілевіча з паэтам Міколам Аўрамчыкам. З больш магутных гарматаў у гэтай спрэчкі страляў нар-паэт, і сёння на вокладцы паэмы, калі яна зараз выдаецца, стаіць імя Гілевіча. А твор досыць нефармальны, весёлы і хуліганскі, як на свае часы, займаецца пераважна пісьменніцкай кухняй, унутрацэхавымі адносінамі, асабліва калі гэтыя адносіны каталізуюць маёмасць, пісьменніцкія лецішчы, іх надбання, гаспадарчы клопат, які непазбежна ўстае ў гэтай сувязі. Уявіце сабе праблему угнаенняў, скажам, арганічных угнаенняў, таго, пра што мы ўсе зараз падумалі. У звязку з гэтаю праблемай, якой жылі гаспадары, дыскусій шмат было і палемік на схіле Лысае гары. Абы дзярмо! Аднойчы ўвечар сказаў Нехай і тут жа скіс. Але пісаку запярэчыў удумны Сачанка Барыс. Ну, не кажыце, гной няроўны, найлепшы той, што зробіш сам. Бо ён жа твой, уласны, кроўны, як твор, які ты напісаў.
Разам з тым, шмат у творы засталося, так бы мовіць, у межах свайго часу. Пэўная фразеалогія, пэўныя штампы, пэўны пафас, асуджэнне пэўных з'яваў, якія мулілі канкрэтнаму аўтару ў канкрэтную эпоху. Сёння гэта можа выклікаць лёгкую, паблажлівую смешку. Наш век наогул вельмі тлумны пачынаецца твор. Мы з гэтым звыкліся даўно. Футбол, і бокс, і джаз бездумны, і п'янкі з сэксам заадно. Такія добрыя рэчы пералічваюцца з асуджальнай інтанацыяй нават неёмка. З вялікай прыемнасцю падзялюся з вамі чытацкай радасцю, кніжкай, якую прачытаў і вельмі рэкамендую прачытаць вам. Зборнік, які ўклаў Павал Каралёў, «Купала» і «Колас жартуюць». Два лідара нашай літаратуры, шмат у чым трагічныя постаці, але здольныя на смех і ў сваіх творах, на добры, мяккі бытавы гумар, як у Янкі Купалы у «Паўлінцы», альбо на злую сатыру на беларускіх флюгераў-прыстасаванцаў, як гэта зроблена Янкам Купалам у камедыі «Тутэйшыя». Востры выкрывальніцкі смех Коласа ў сатырычных апавяданнях, альбо цёплы хатні гумар, як частка беларускага космасу ў паэме «Новая зямля». Гэта ўсё пра нашых класікаў. Павал Каралёў, вывучаючы дакументы музейныя, літаратурныя, літаратуразнаўчыя, скажам, згадкі шматгадовага сакратара Якуба Коласа Максіма Лужаніна і іншыя крыніцы, падрыхтаваў грунтоўны зборнік, дзе нашыя класікі смяюцца у жыцці, часам самі ёсць аб'ектам смеху, розыгрышаў, жартаўлівых сяброўскіх перапалак. Гэта ўсё робіць іх менш музейна адарванымі ад чытачоў, менш бронзавымі, больш жывымі і, ўрэшце рэшт, прывабнымі. А часам дадае патрэбныя штрыхі да ўжо вядомых з іх творчасці рэчаў. Так працытую па кнізе вам купалаўскую эпіграму, якая цэліць туды ж, куды і сатырычны пафас тутэйшых. Беларусь, безумоўна, шматкультурная і шматмоўная прастора, але стварае тым самым зручную глебу для моўнага прыстасавальніцтва. На ўсе рукі. Ён з начальствам знае дело, па-расейску валіць смела, ліжа, выйшаўшы за вёску, ласку панскую па-польску. У гэтым ліжа панскую ласку, толькі мне бачыцца іншае слова замест ласкі. Нават жыду у доўг як просе, гуте морген буркне ў носе. Калі ж сядзе у кутузку, усіх кляне па-беларуску. Яно і слушна. Позна адступаць, так бы мовіць, няма нічога губляць і можна не прыстасоўвацца. З кніжкі мы шмат чаго дазнаемся пра літаратараў як сямейнікаў, напрыклад, пра тое, як Якуб Колас адразу звяртае увагу, чытаючы лекцыю для настаўнікаў, на сваю будучую жонку, не зводзіць з яе вачэй, глядзіць так, што і яна разумее ягоную зацікаўленасць, але потым доўга і доўга праводзіць яе дадому і ўсё абмяжоўваецца толькі гэтымі праводзінамі. Пакуль Марыя Дмітрыеўна сама не бярэ ініцыятыву ў свае рукі, прапаноўваючы літаратару зарочыны.
Мы дазнаемся, як Якуб Колас піша пра сваю каханую, пра сваю нарачоную любоўныя вершы, але сам саромеецца друкаваць гэта ў прэсе, бо яму шкада друкавальнай прасторы для такіх грамадска незначных, як ён сам лічыць, рэчаў. У выніку вершы застаюцца ў інтымным сшытку, а потым выпадкова праз нейкі час трапляюць у рукі жонкі. І жонка, як бы разыгрываючы, робіць яму суровую абструкцыю, што гэта за любоўная паэзія. І Якуб Колас, які сапраўды выглядае на адналюба ў жыцці, нелоўка канфузячыся, тлумачыцца, што ўсё ж гэта прысвечанае любае табе. На што атрымлівае нечаканую, але і заканамерную заўвагу. Але ж чаму гэтыя вершы і заканчваюцца разам з нашым вяселлем? Робіць яму закід жонка. А як вам такая сямейная гісторыя? Раптам да Якуба Коласа з жонкай даходзяць школьныя скаргі. Маўляў, іх сын Юрка спявае, ці, прынамсі, напівае для сябе непрыстойныя песні. Класік збянтэжана пытаецца, якія, і атрымлівае адказ: «Дайце мне за рубь з палцінай девицу з агнём». Уявіце сабе ў вуснах маленькага хлопчыка. Тым больш, што ў доме Якуба Коласа ні бацька, ні маці блізка такога не спяваюць і не слухаюць. Пачалі разбірацца. Адказ выяўляецца нечаканы. Аказваецца, гэта іншае сонца беларускай паэзіі Янка Купала. Калі прыходзіў граць з Якубам Коласам у шахматы, напяваў сабе пад нос вось такое. А маленькі Юрка з добрым музычным слухам на лету схапіў. Каб жа мы так добрыя рэчы запаміналі. Беларускі міжпісьменніцкі прыватны гумар неаддзельны ад алкагольнай стыхіі. Так Якуб Колас у прысвечанай Купалу эпіграме высмейвае з аднаго боку залішнюю схільнасць першага да алкаголя, жаданне кульнуць дадатковую чарку, а з іншага боку непазбежную езду на курорты у мэтах паправіць здароўе. У пэўным сэнсе гэта дзве ўзаемазвязаныя рэчы, якія могуць доўжыцца бясконца. І эпіграма, напісаная на Купалу, мае такую ж бясконцую структуру, як хрэстаматыйная у «Папа была сабака». Паслухайце. Абмыецца Янка ў нарзане. Прыедзе здаровы, як бык. Гарэлку ж піць Янка як стане, дык з'едзе наш Янка на пшык. Зноў Янка возьме пуцёўку, стралою махне на курорт, бо Янка наш мае галоўку, бо Янка наш хітры як чорт. Абмыецца Янка ў нарзане, прыедзе здаровы як бык. І гэтак далей. Такіх строфаў можа быць вельмі і вельмі шмат. Сярод прыведзеных досціпаў і жартаўлівых вершаў ёсць так званая бальнічная творчасць. Колас, які з часам мусіў лекавацца, стаічна ставіцца да свайго здароўя, падтрымлівае сябе і таварышаў па нешчасцю, жартуе з дактарамі і медычным персаналам, прысвячае сваім дактарам эпіграмы і жартаўлівыя пасланні, якіх у кнізе досыць. Звярніце ўвагу, пашукайце. А я абмяжуюся кароткім афарыстычным адказам на пытанне да сталага Коласа, як ён пачуваецца. Малады чалавек у 30 год добра сябе адчувае, калі сустракаецца з паненкаю. У 50 год мужчына добра сябе адчувае, калі пабудзе ў рэстаране. А калі у 70 год чалавек сходзіць у туалет, таксама добра сябе адчувае. Вы шмат прачытаеце ў кнізе пра
штодзённы побыт нашых класікаў, пра іх стаўленне да сябе, пра ўзаемаадносіны з малодшымі літаратарамі, пра вясёлыя і невясёлыя гісторыі іх жыцця, пра тое, як яны супрацьстаяць усё больш сумным, а потым усё больш страшным часам. Вы можете вычытаць пэўныя рэцэпты выжывання, хоць універсальнага ратунку, безумоўна, не будзе. Вы знойдзеце асабліва ў старонках, прысвечаных Якубу Коласу, пэўныя крыніцы, пэўныя залежы аптымізму і правільнага стаўлення да жыцця, якое дапамагае застацца чалавекам нават у нечалавечых варунках. Пару маленькіх штрышкоў, запісаных сакратаром Максімам Лужанінам. Прамінаючы пухавіцкі шынок, які далікатна называецца ў кнізе Чайнай, Якуб Колас звярнуў увагу на конскія хамуты, якія паскладзеныя ля ўвахода. І каментуе гэта так: ці коні, змакрэўшы, сядзяць і піва п'юць, бо ў хамутах туды не пусцілі. Ці людзі, ідучы запрыгаць коней, надумаліся кульнуць па чарцы. Хутчэй за ўсё, коні п'юць з гора, бо іх моцна тэхніка выціскае. Альбо згаданыя Колас з Лужанінам падглядаюць забаўную карцінку. Раварыст едзе на сваім веласіпедзе, а побач трухае прывязаны да яго конь. Гэта што каментуе Якуб Колас. Кіламетраў праз 10 яны памяняюцца, і конь сядзе на ровар, а раварыст патрухае прывязаны за імі. Асобнай кнігай можна было б выдаваць анекдоты ад самога найулюбёнейшага беларускага літаратара Караткевіча, альбо ад сведкаў, якія нешта падглядзелі, паслухалі і запомнілі. Адным з найуважлівейшых быў Рыгор Барадулін, які любіў апавядаць і сёе-тое запісаў в успамінах пра іх агульны з Караткевічам багемны побыт. Так, калі Караткевічу ўстанавілі тэлефон, то памылкова далі нумар, які раней належаў нейкаму савецкаму функцыянеру, і таму раз-пораз званілі памылкова, не па адрасе. Фома Фоміч, аплачвайце заказ. Фома Фоміч, чакаем машыну. Караткевіч цярпеў, а потым пачаў выбухаць, тлумачыць, што ніякі ён не Фома Фоміч, а Владимир Семёнович Караткевіч, беларускі літаратар. А потым і гэта яму абрыдла, і калі глыбока сярод ночы яго раз абудзіў тэлефонны званок з пытаннем: «Фома Фоміч, прыйшлі вагоны, разгружаць?» «Так», заравеў Караткевіч, «абавязкова разгружаць». З таго моманту тэлефонныя званкі спыніліся. Але ў літаратурных сяброўскіх колах Владимира Караткевіча адгэтуль сталі называць Фомой Фомічом ці проста Фомой. Што і адбілася ў сяброўскіх хуліганскіх рыфмаванках. У гарэлку, уткнуўшы лыч, задрамаў Фома Фоміч. Альбо нават так: мы сядзелі ў Фоміча доўга і цярпліва. Стала піва, як мача, і мача, як піва. Улюбёны анекдот Владимира Караткевіча, які ён часта распавядаў сябрам. П'яны ляжыць на ранішнім тратуары. Аднекуль выходзіць кот на мяккіх лапах, як клубок туману, а яшчэ не ацверазелы жрец Бахусу пакутліва просіць: «Падла, не тупай». Універсальная крыніца аптымізму, жыццесцвярджальнасці. Рыгор Барадулін, прычым не толькі ва ўласным пісанні, але Барадулін мовазнавец,
Барадулін, які записвае найперш за мамаю Кулінай Андрэеўнай лексічныя скарбы вушатчыны, прыказкі і прымаўкі, добрыя пажадання, жарты і нават праклёны. Усё гэта вельмі смачнае, каларытнае, усё гэта не заўсёды цэнзурнае, так што даруйце, з песні слова не выкінеш. Люцы боскія, яйцы плоскія. Так на Ушатчыне выражалі здзіўленне. Душа ад смаку скачыць у сраку. Так можна выразіць радасныя эмоцыі, якія перапаўняюць цябе. Ні души, хоць гаўно сушы. Пагадзіцеся, яскрава. Вып'ем за тых, хто у лазні мерзнець. Крыху народнага абсурду. Ну і, безумоўна, які гумар без тэрыторыі ніжэй пояса. А дзе ж тое дзелася, што у штанах вярцелася? Альбо як устанець, то і неба достанець. Ну і неўміручае. Навошта мне золата, калі ў мяне як долата? І пару добрых вам пажаданняў з вушацкай тэрыторыі, але у той жа самай стыхіі і стылістыцы. Дай табе Бог здароўе і ў ручкі, і ў рожкі, і паміж ног трошкі. Альбо каб дні беглі, а здароўе стаяла. Сакавіты, жыццесцвярджальны і не заўсёды прыстойны гумар уласцівы, як акрэсляў гэтую з'яву Петрова Васючэнка, полацкай іранічнай школе. Пісьменнік Васючэнка і сам і па месцы нараджэнні, і па характары таленту мае ўсе падставы належаць да гэтай з'явы. Але ён меў на ўвазе перадусім такіх літаратараў, як Уладзіміра Арлова і Вінцэся Мудрова. Трохі Арлова я вам цытаваў у юбілейным выпуску пра яго, але сёння не грэх паўтарыць і штось з несмяротнага гумару. Так у сібірскай аповесці пісьменніка чытаем эпізод. Міліцыянт пытаецца ў хлопчыка, што ён лепіць. Дядзю міліцыянера, адказвае з песочніцы юны скульптар. А з чаго? З пясочку, з вадзічкі і з гаўняшкі. Дядька ў форме натуральна дзярэ малому вушы, але назаўтра зноў заспявае таго ж хлопчыка ў пясочніцы. На пагрозлівае пытанне хлопчык адказвае, што лепіць дядзю пажарніка. Палагаднелы міліцант удакладняе, з чаго? З вадзічкі і з пясочкі. А гаўняшка? Тут юны скульптар хітравата прымружвае вочы. Не, тады дядзя міліцыянер атрымаецца. Альбо з сваіх падарожных нататак, падарожнай эсеістыкі не пяюць пеўні ў Несебры, эсеістыкі пра Балгарыю, балгарскія ўражанні. Назіральны літаратар падгледзеў рэпартаж пра нямецкае святкаванне 250-годдзя вялікага Гёте. У розных сферах жыцця немцы вымудроўваліся як маглі. Скажам, прадстаўнікі пэўнай прамысловасці прапанавалі вібратар у выглядзе геніяльнага паэта Йогана Вольфганга Гёте. Газета дадае параметры, апісвае знешні выгляд класіка, а Уладзімір Арлоў дадае свае рэфлексіі што да Беларусі. Яшчэ недаўна, як сцвярджаў у адным інтэрв'ю Зенон Пазняк, беларусы сэксам не займаліся. Але час змяніўся, і сёння паўстае нерытарычнае пытанне. Хто з выбітных дзеячаў беларускай мінуўшчыны альбо сучаснасці станецца правобразам першага айчыннага вібратара? Калі мы з вамі зусім расхуліганіліся, грэх не згадаць пару іранічных кніжак, якія з'явіліся пад літаратурнымі псеўданімамі на пачатку 90-х. Адна з найяскравейшых выйшла невялічкім накладам і ў маргінальным выдавецтве, а як на мяне заслугоўвае і сёння быць
бестселлером. Книга называется «Здания и почвары Беларуси». Книга, подписанная двумя псевдонимами – Франтишек Хлус и Мартин Юр. Один з суаўтараў светлай памяці літаратар Уладзіслаў Ахроменка, які доўгія гады жыў у Чернігаве. Другі, дай йому Бог і музы здароўя, Максим Клімкович. Найсімпатычнейшы для мяне раздзел «Прывід беларускай мовы». Яшчэ з сярэдзіны 60-х гадоў на чыгуначным пераездзе бліз славутага горада Магілёва працаваў пуцевым абходчыкам нехта Дж. У ягоны абавязак, між іншым, уваходзіў і догляд перасцерагальных шыльдаў. Дж быў у роспачы. У шыльдзе «Берегись поезда» у апошнім слове кожны раз сама па сабе знікала літара «О», і замест яе выяўлялася літара «І». Пуцевы абходчык лічыў, што гэта справа рук непаўналетніх хуліганаў, але ніяк не мог іх злавіць. Куды ён толькі не звяртаўся, і ў міліцыю, і ў пракуратуру, просячы злавіць невядомых аматараў дурных жартаў, але ўсё было дарэмна. Некалькі гадоў таму да Дж прыехаў на адпачынак пляменнік, студэнт філалагічнага універсітэта. Узяўшы з дзядзькам чарку, студэнт сказаў, што гэтая падмена відавочна не можа быць вытлумачаная рацыянальна. Бо тут хутчэй за ўсё дзейнічаюць не людзі, а нейкая здань. Хлопец-філолог выказаў меркаванне, што гэта, напэўна, здань беларускай мовы. Загнаная ў выніку прымусовай 200-гадовай русіфікацыі ў далёкія вёскі. Філалагічная здань, выходзячы на свет, такім чынам помсціць мове заваёўніку за нанесеныя крыўды. Абходчык палічыў словы пляменніка сумным жартам, але на ўсякі выпадак паслухаўся больш адукаванага маладзёна і раніцою змяніў шыльду на беларускую «Сцеражыся цягніка». Натуральна, дурныя жарты пасля гэтай замены у момант скончыліся. Шаноўныя гледачы, слухачы, рабіце высновы самі. Калі у старэйшых літаратараў жартаўлівасць, розыгрыш, смех і гумарыстычная стыхія была загнаная ў, так бы мовіць, ніжэйшыя, нефармальныя жарты, хутчэй, так бы мовіць, для капуснікаў, для кухонных размоваў, для нефармальнай камунікацыі, а у галоўных творах вітаюцца зусім іншыя інтанацыі, то у беларускай літаратуры, пачынаючы з 90-х на світанку кароткай незалежнасці, раптам усе адценні смешнага зрабіліся найбольш баявой і публічнай зброяй. Я пра такую літаратурную з'яву, як бум-бам-літ, аб'яднанне літаратараў і літаратарак, якія тварылі на мяжы з тэатральным перформансам, мелі схільнасць да сінтэзу мастацтва, спалучалі чытанне з жывапісам, з музыкай, паўтаруся, з тэатрам і перформансам, якія знайшлі, выцягнулі на сцэну тазік і грукалі ў гэты тазік, тазік, які даў назву літаратурнаму зборніку, тазік беларускі агульнай праграмнай публікацыі аўтараў бумбамлітаўцаў і бумбамлітавак. Шмат іранічных вершаў, пародыяў, як прызнанне ў любові да нямецкай мовы Альгерда Бахарэвіча, відавочна пародыя на родную мову Максіма Танка, альбо верлібрычная медытацыя Усевалада Гарачкі, дзе Ніл Гілевіч, згаданы ўжо сёння, выступае літаратурным героем і вучыць унука Толіка берагчы беларускую мову, а Толік адказвае Нілу Гілевічу геніальна: так, буду берагчы, усімі іншымі мовамі буду карыстацца, а гэтую самую родную буду берагчы.
Ну, вы зразумелі, куды я веду. Можна згадаць неабыякія лінгвістычныя адкрыцці Алеся Туровіча, альбо светлай памяці Сержа Мінскевіча, альбо яскравы дэбют зусім юнай школьніцы Вальжыны Мор, з якой вырасла найбольш вядомая на сёння ў свеце беларуская паэтка. Але квінтэсэнцыяй бумбамлітаўскай весялосці, парушэння табу, разбурэння штампаў, смехам, які мог быць і горкім, і злавесным, і чорным гумарам, а мог быць зусім лёгкім і жыццесцвярджальным, усім гэтым аднолькава па-майстроўску валодаў і валодае Віктар Жыбуль, якога я вам вельмі раю пачытаць, калі вы гэтага яшчэ не зрабілі. Проста з любой кніжкі, якую знойдзеце ў продажы альбо ў інтэрнэце. Прыкры крык, альбо дыафрагма, альбо дятел і дупло. Віктар Жыбуль, чыёй віртуознасці хапае на стварэнне не проста паліндромаў, а цэлых паліндромных паэмаў, як «Кацёл», «Клёцак» альбо «Рогі гор». Пераверце хаця б назвы яны аднолькава лёгка чытаюцца справа налева і злева направа. Віктар Жыбуль, які дзеля эксперыменту аднойчы зрыфмаваў табліцу Мендзелеева, і з гэтага выйшла рэгулярна вершаваная паэзія. Літый, натрый, магній, калій, скандый, кальцый, стронцый, галій, кремній, фосфор, сера, хлор, Мендзелееві, цезій, фтор. Не сумнявайцеся, аўтару хапіла камбінаторыкі вытрымаць гэта і зрабіць бліскучым вершам да канца. І гэта зусім юны летні школьнік Віця Жыбуль. Жыбуль найлепшыя вершы, якога ёсць гімнам свабоды і пацыфізму адначасова, і разбурэннем усіх рамак, якія ставяць нам на перашкодзе да гэтага. Напрыклад, ёсць у аўтара цыкл пра кантралёраў і безбілетнікаў. Зразумела, з кім паэт атаясамляе сябе. Я пасажыр, я еду без квітка у цягніку, набітым кантралёрамі. Я ні за што не злезу з цягніка, я страціў сорам, мне даўно не сорамна. А за вакном разгортваецца шыр, і вецер захлынаецца прасторамі. Напэўна, я адзіны пасажыр у цягніку, набітым кантралёрамі. Кожны з такіх вершаў мае сваю пуэнту, нечакана закручаны фінал, які па-добраму падманвае чаканні слухачоў. А мяне, напрыклад, уразіў такі дыялог між кантралёрам і пасажырам. Квіток альбо жыццё? Падкраўшыся ззаду, спытаў кантралёр. От жартаўнік. Я таксама адказаў жартам і аддаў яму жыццё. Адзін з найлепшых пацыфісцкіх вершаў у беларускай паэзіі увесь час намікае на слова з 3 літар, якое упарта пішацца на сцяне. У фінале выяўляецца, што гэта не тое, пра што некаторыя з вас падумалі. Гэта правільнае 3-літарнае слова «мір». Некаторыя з пацыфісцкіх вершаў Віктара проста маюць служыць змаганню за ўсё добрае супраць усяго кепскага на сценах, як графіці, як муралы, напрыклад, такое. З рагаткі я прыцэліўся ў варону, а трапіў у міністра абароны. Варонаў шмат, міністраў мала. Даўно мне так не шанцавала.
І скончу я сёння з згадкай пра яшчэ аднаго аўтара, дакладней, яшчэ адну аўтарку, настолькі ж, як і Віктор Жыбуль, гэта найбліжэйшая да яго аўтарка Вера Жыбуль, ягоная жонка, але абсалютна самастойная ў беларускай паэзіі аўтарка, якая не стамляе здзіўляць, правакаваць, аўтарка, што мае гучны і не падобны да ніводнага іншага галасоў. Аўтарка падпісваецца дзявочым прозвішчам Вера Бурлак, а ў пэўны час не стамлялася выдумляць творчыя псеўданімы. Джеці, пад гэтым псеўданімам выйшла кніга «За здаровы лад жыцця», альбо таксама Зіга Зюзінскі і шмат іншых такога кшталту. Аўтарка, якая разам з Віктарам Жыбулем у свой час стварыла панк-гурт, ці як яго вызначыць, «Засралі казарму», дзе выконваліся найправакатыўнейшыя вершы найправакатыўнейшым чынам. Аўтарка, з якой я пачынаў сёння цытаваць і якой скончу, бо менавіта яе гратэскавы, часам чорны гумар, нейкія архетыпічныя, універсальныя для нас, беларусаў, з'явы выражае. Як вам такое чатырохрадкоўе? Прывязалі мне руку да нагі, але вельмі добрыя людзі. Не, каб нехта благі, а ад добрых няхай ужо будзе. Некалькі гадоў таму Вера Бурлак напісала кнігу дзіцячай паэзіі, і гэтыя дзіцячыя вершы такія ж самыя па-добраму няправільныя, як і ейныя дарослыя. Кніга здабыла літаратурную ўзнагароду імя цёткі, і, як на мяне, гэта знак сталасці не толькі аўтаркі, якая напісала кнігу, але і нашага літаратурнага істэблішменту, які змог годна гэта ацэніць. Без святла. На лініі недзе аварыя, таму сядзім без святла. Не бачу, дзе моя мама, напэўна, кудысьці сышла. Сусед наш, прафесар стары, шукае свае акуляры. Навошта яму акуляры? Шукаў бы лепш ліхтары. Усе на ўсё натыркаюцца. Усе аб усё спатыкаюцца. А потым з падлогі чуваць дыалогі. Што гэта? Ногі. А гэта? Таксама ногі. Твае? Не мае. А чые? Нічые. А можа, мы васьміногі? А я, раз такое здарэнне, сцягнуў у бабулі варэнне. Ды дзіўнае вельмі на смак. І пахне неяк не так. Што ў слоіку тым было? Хутчэй бы далі святло. Што ж, шаноўныя калегі, сябры і сяброўкі, я спадзяюся, што гумар, які нясе ў сабе не толькі беларуская літаратура, але і кожны беларус і беларуска, гэта тое, чым мы дзелімся адно з адным, гэта тое, што дапамагае нам выжыць, гэта тое, што робіць нас больш свабоднымі, гэта тое, што не дазволіць нікому маніпуляваць намі, бо чалавек з пачуццём гумару адчувае маніпуляцыю як фальш, эстэтычна, інстынктыўна. Хай гэта паслужыць нам. Дзеліцеся, калі ласка, нашым відэо, чытайце беларускую класічную і сучасную паэзію і прозу, вясёлую і не, і хай яна нам дапаможа застацца сабою. Жыве беларуская літаратура, культура і жыве Беларусь.